пятницы вам жадає Кася. Доброго ранку! Тишей, Лесик, ти на що так кричиш? А я усіх буджу. Доброранок почався, нельга спать. Хіба ти не ведаєш, який сьогодні день? Як які? Пятница, самая звичайная, летняя. Звичайная? Ды не вельми. А чому ти увесь час шепчеш? Тому що сьогодні якраз такий день. Кася, хопить говорить загадками. И говори, коли ласка, нормальным голосом, каб усе тебе добра чули. Ну, добра. Об'являю усім, що сьогодні самий тихий день. А як гэта? А вельми просто. Кажуть, що навіть птушки сьогодні тишей щебечуть, ды ветер не так моцно дзьме. Быць такога не можа. Яшчэ як можа. Адкуль ты пра гэта даведалася, Кася? Няўжо кніжку якую-небудзь вельмі разумную прачытала? Ну, книжку не книжку, а про тое, што сёння Тихонов дзень, я дакладна ведаю. Я, як сапраўдны навуковец, павінен усё пераправерыць. Што менавіта? Ці праўда сёння ўсё цішэй адбываецца? Трэба схавацца, каб не адцягваць увагі. Уважліва паслухаць. Давай. Добрый ранок, чэмпіён! Добрый ранок, чэмпіён! Ау, вы чаго там схаваліся? Марго, ты таксама нічога не ведаеш? І ты нават спяваеш? А чаму не? Добрый ранок же чэмпіёнам стаў. Марго нічога не ведае пра самы ціхі дзень года, а мы нічога не ведаем пра перамогі добраранка. Непарадак. Прапаную паказаць гледачам мультфільм, а самі давайце абмяркуем усё. Добрый ранок, чэмпіён! Ура! Сябры, а вы ведаеце, чаму добраранак чэмпіёнам стаў? Мы поделимся с вами радостью. Стала вядома, што усе дзеці Беларусі глядзяць раніцай добры ранак. А ваши листы и малюнки теперь мы лічым сотнями. А хутка и на 1000 пяройдзе. Наш добры ранак сапраўдны чэмпіён. И мы можем наладить сапраўднае свята чэмпіёнаў. Будем спяваць, стукаць і тупаць. Только як сумясціць наше свято с самым тихим днем у свете? Сёння нават ветер стихает, птушки амаль што маўчаць. Дайте подумать. А что тут думать? Птушки молчать, ветер стих, а мы будем свято чемпионов проводить, только трошки тишей. Без музыки, без танцаў і спеваў. Будем гуляць у самыя ціхія гульні. Сябры, хто з вас якія ведае? Можна я пачну? Я прапаную гульні для сапраўдных разумнікаў. Вельми хочется поцікавіцца. Шашкі і шахматы, напрыклад. Такія гульні для нашага свята не вельмі падыходзяць. Гэта яшчэ чаму? Тому что у іх адразу усе наши гледачы прыняць удзел не могут. І праўда, я пра гэта трошки не падумаў. Ты заўсёды, Лесечак, забываешься трошки подумать. Я думаю заўсёды. Не сварыцеся, калі ласка, а лепш добрыя ідэі для вясёлай і ціхай гульні прапануйце. Можем наладить який-небудзь конкурс. Напрыклад, які? Попросим намалевать наших глядачоў самый вясёлый день своих каникул. Як моя ідэя? Цудоўна, толькі папросім іх зрабіць свае малюнкі адразу пасля нашага эфіру. А чаму не зараз жа? Таму што зараз надышоў час вясёлы мультфільм глядзець. Тады давайте паспеем нагадаць наш адрас, на які малюнкі дасылаць трэба. 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Доброранок». А кому прасцей, можна скарыстацца электронным адрасам добраранок.tv@gmail.com. Нагадаю, што па гэтых адрасах мы чакаем вашых малюнкаў пад назвай «Самы вясёлы дзень летніх канікул». А зараз доўгачаканы мультфільм. Глядзіце, што ў мяне ёсць. Лесік, дзе ты знайшоў гэтую карту? А што мы будзем па ёй шукаць? Скарб? Які скарб? Самы сапраўдны. Лесік, шукаць скарбы гэта вельмі цікава, але не так і проста. А чаму?
Сапраўдны скарб не ўсім паказваецца. Сёння мы абавязкова павінны знайсці сапраўдны скарб. Ты ў гэтым упэўнены? Упэўнены, сёння якраз дзень пошуку скарбаў. Сапраўды фантастычны дзень. Тады давайте рухацца па карце. Сябры, вы таксама крочце разам з намі. Так. 2 крокі ў адзін бок, Ага. пасля 3 у другі бок. Ага. Так, строимся ў радок і рухаемся па карце. 3, 4. 1, 2. Цяпер робім разварот і крочым далей. 3, 4. 1, 2, 3. Паварочваемся і робім крок наперад. Нічога не разумею. І дзе наш скарб? А што ў карце напісана? Дык больш нічога. Лесік, ты уважліва паглядзі. Ды ўсё, больш на карце нічога не паказана. О, я бачу скарб. Дзе, Маргоша? Ды вось. Я бачу мноства наших глядачоў, якія глядзяць добраранак і прыгожа усміхаюцца. А чым гэта не скарб? І між іншым самы каштоўны. Сяброўства і шчырыя усмешкі і ёсць самы вялікі скарб у свеце. Усё спрацавала. Сёння якраз дзень пошуку скарбаў, і мы яго знайшлі. А давайте зараз разам з усімі нашымі сябрамі паглядзім цікавы мультфільм. Давайте нагадаем, які сёння цудоўны дзень. Сёння і самы ціхі дзень. І самы чароўны, таму што можна скарбы адшукаць. І самы сяброўскі. Таму сёння, як мага больш часу, правядзіце са сваімі лепшымі сябрамі. Але не забывайцеся на правілы летняй бяспекі. Гуляйце толькі ў двары і будьце вельмі асцярожнымі, калі прыйдзецца пераходзіць вуліцу. А ў лесце, дарагі, ідзіце абавязкова з дарослымі. А калі нагуляецеся пад спякотным сонікам і прыйдзеце дадому адпачываць, не забудзьцеся зрабіць малюнак і нам у добраранак даслаць. І я адкрыю вам яшчэ адзін сакрэт. Калі вы прапусцілі які-небудзь добраранак, можаце адшукаць гэты выпуск на сайце тэлеканала. Калі самі не справіцеся, папрасіце дарослых вам дапамагчы. Цудоўнага ўсім лета! І да хуткай сустрэчы зранку у нашым добраранку!